Вітаю, вы на канале Свабода Прэміум, з вами Ян Максімюк у Празе, а на сувязі з намі псіхолог Юлія Макоўская, з якой мы сёння пагаворым пра тое, ці беларусам варта і трэба баяцца. Калі акажацца, што не варта і не трэба, то я яшчэ запытаюся ў яе, што варта і трэба рабіць, каб не паддавацца страху і спрабаваць яго пераадолець. Прывітанне, Юлія. Добрый день. Юлія Макоўская, дзіцячы псіхолог і псіхатэрапеўтка гештальт. І яна працяглы час жыла ў Польшчы і працавала з падлеткамі і прыёмнымі сем'ямі. Цяпер мае прыватны кабінет у Празе. Маё першае пытанне такое. Юлія, ці у вашай прафесійнай дзейнасці псіхолага часта здараецца сутыкацца з людзьмі, якім трэба ваша дапамога і парада, бо яны нечага баяцца ці баяліся? Так, гэта амаль кожны, хто да мяне звяртаецца. І, правда, я не даю парадаў сваім кліентам, паколькі моя праца заключаецца у тым, каб дапамагчы чалавеку знайсці менавіта свае шляхі вырашэння праблемаў і свае унікальныя спосабы, як спраўляцца з эмоцыямі. Але насамрэч мы ўсе нечага баімся, і страх — это базовая эмоцыя, такая як злосць, смутак, радасць. І ён вельмі чалавеку патрэбны, паколькі ён дае нам інфармацыю пра тое, што нам, нашай бяспецы альбо нашаму жыццю штосьці пагражае. Таму гэта нармальна, што мы баімся. Не баяцца, альбо вельмі рэдка баяцца людзі, которые маюць, напрыклад, псіхапатычныя рысы. Іншыя, которые больш здаровыя, скажем так, баяцца і павінны баяцца, бо это іх папярэджвае пра тое, што можа іх чакаць некая небяспека. Так, я разумею, што страх можа быць, скажем, і такой, ну як тут сказаць, пазітыўнай эмоцыяй. Калі, скажем, вось нейкі пажар, дык не лезьце ў гэты пажар, каб не страціць жыцця, не пераходзьце вуліцы там, дзе, скажем, поток машынаў і так далей, і так далей. Але я б хацеў вас запытаць пра нешта, пра страх, як і пра жах, як пра негатыўную эмоцыю, пра нешта, чаго чалавекаві ў жыцці не трэба. Ну, ведаеце, я падазрую, што людзі, якія гавораць з вамі пра свой страх, хутчэй за ўсё маюць на ўвазе эмоцыі, прычыны, якіх звязаныя з іхным грамадскім жыццём ці сацыяльным становішчам, а не з біялагічным страхам, характэрным наогул для ўсіх людзей. Ну, прыкладам, чалавек баіцца, што яго звольняць з працы, і ён апынецца без сродкаў для утрымання. Ну, або вучань адчувае страх перад настаўнікамі ці іншымі вучнямі ў школе. Або, наадварот, настаўнік адчувае страх перад вучнямі. Я, як чалавек, які адпрацаваў некалькі гадоў у школе, магу вам сказаць, што і такое ў жыцці сустракаецца. Або яшчэ, напрыклад, чалавек баіцца хадзіць на палітычныя мітынгі і дэманстрацыі, таму што баіцца арышту. Ну, ці маю я рацыю, кажучы, што такі сацыяльны страх, гаворачы пра такі сацыяльны страх, як галоўную праблему, з якой сутыкаюцца псіхолагі сёння? Не ведаю, ці это галоўная праблема, з якой прыходзяць людзі да псіхолага, але, напэўна, у мяне это вельмі частыя кліенты. І вы маеце рацыю ў тым, што пераважна людзі звяртаюцца менавіта вось такімі клопатамі штодзённага грамадскага альбо сацыяльнага жыцця. І гэта нармальна, што чалавек баіцца страціць працу, паколькі праца — гэта нейкі як бы сродак, каб жыць, каб забяспечыць сабе пэўныя падставовыя базавыя ввогуле патрэбы, кшталту ежа, жыллё, вопратка. То гэта такія падставовыя патрэбы увогуле ў пірамідзе Маслова, так, чалавека. А калі мы кажам пра сацыяльны страх, то это даволі частая праблема. І людзі баяцца, ён палягае на тым, што людзі баяцца, што асяроддзе не прыме іх як асобу. Яны баяцца ацэнкі сваёй дзейнасці, сваіх перакананняў, сваіх думак, каштоўнасцей. І вельмі часта у такой сітуацыі чалавеку вельмі складана прыняць некае самастойнае рашэнне. Асабліва, калі гэта рашэнне адрозніваецца ад нейкіх калектыўных меркаванняў. Мы таксама часта баімся абазначыць свае межы, мы баімся сказаць выразна іншым «не», я на гэта не згодны, асабліва, калі это трэба сказаць камусьці, хто з'яўляецца для нас аўтарытэтам і мае над намі некую ўладу, напрыклад, шэф на працы. Агулам кажучы, сацыяльны страх — это
Страх за жыццё, за здароўе сваіх блізкіх, страх беднаты, страх адказнасці за свае рашэнні, а таксама наступствы, якія могуць быць пасля прыняцця гэтых рашэнняў. Але трэба і варта памятаць пра тое, што это не хвароба і што это не лечыцца, гэта не сацыяфобія, важна это не блытаць, бо сацыяльны страх это часцей за ўсё даволі адэкватная і рацыянальная рэакцыя на тое, што адбываецца вакол чалавека. На пачатку нашай размовы вы сказалі даволі загадкавую фразу ці засцярогу. Менавіта вы сказалі, што вы не даеце сваім пацыентам ці кліентам парадаў, так, што яны самі мусяць знайсці шлях выхаду з той сітуацыі, у якой яны апынуліся. Так я хацеў бы менавіта, каб вы гэта крышку развінулі. Ці маглі б вы падаць прыклад або і два са сваёй прафесійнай дзейнасці, калі да вас звярталіся людзі, якія прызнаваліся ў тым, што яны нечага баяцца, ну і гэта ім не дае, скажам так, нармальна жыць і існаваць у грамадстве. Я, канешне, не пытаю пра персаналі, я менавіта, каб вы так ананімна распавялі, як вы з людзьмі размаўляеце, што вы ім раіце і так далей. Ну, я вам могу, напрыклад, расказаць адзін выпадак, які такі у маёй практыцы найбольш яркі. У мяне у тэрапіі ёсць адна дзяўчына, якая вельмі баіцца сустракацца з людзьмі. Прычым яна баіцца зайсці ў ліфт, баіцца сустрэць там суседа альбо суседку, бо для яе гэта азначае тое, што трэба з імі вітацца, трэба з імі паразмаўляць, магчыма, трэба адказаць на нейкія іхнія пытанні. Яна баіцца сустракаць дзесьці знаёмых на вуліцы ці ў нейкім транспарце. Калі да такіх сітуацый даходзіць, то яна, напрыклад, бярэ кніжку, чытае, альбо штось шукае ў тэлефоне, альбо зачыняе вочы, як быццам бы яна спіць у аўтобусе. Ну і ўсё, што яна робіць, это яе як бы стары спосаб і, на жаль, не найлепшы на тое, каб не наражаць сваю асобу на грамадскае непрыняцце. І гэта вельмі трагічна, бо яна ў выніку адчувае вельмі вялікую адзіноту, не мае сяброў, знаёмых, і вельмі цяжка знаходзіцца сярод людзей на працы, яна баіцца выходзіць з кватэры. І для яе як бы самым небяспечным месцам на свеце з'яўляецца яе ложак, у які яна пасля цяжкога і напружанага дня проста як бы хаваецца ад людзей ад цэлага свету. І тут і гэты сацыяльны страх, ён як бы вядзе нашмат глыбей. Прычыны яго таксама нашмат глыбейшыя, прычыны яго могуць быць таксама ў адносінах, напрыклад, з блізкімі, напрыклад, з мамай, так, у самым раннім дзяцінстве, калі дзіця, напрыклад, не магло неяк выразіць сябе, нейкіх сваіх пачуццяў, калі яго ніхто не бачыў, калі яго ніхто не чуў. Ну, это вельмі як бы індывідуальна, у кожнага чалавека это па-рознаму. І тут няма як бы агульнай парады, што з гэтым зрабіць. У залежнасці ад таго, адкуль гэты страх, ну то і як бы з чым ён звязаны, і чалавек як бы вучыцца пасля шукаць некага свайго унутранага ў сабе, як бы такую сваю ўнутраную апору. Мне цікава менавіта, што вы параілі гэтай дзяўчыне, правда, якая баіцца такіх сацыяльных кантактаў. У сэнсе унутранай апоры нешта падказалі вы ці не? Як бы для яе унутранай апораю у яе менавіта выпадку з'яўляецца тое, каб яна магла быць свядомая, што яна адчувае у кантакце з другім чалавекам, што з ёй адбываецца. І тады мы як бы над гэтым працуем і размаўляем, што яна можа зрабіць, яна можа падыхаць глыбока некалькі разоў. Бо страх, ён таксама як бы узнікаюць пэўныя фізіялагічныя сімптомы, так? Мы можам пацець, мы можам, не ведаю, калаціцца могуць рукі, можа дрыжаць голас. І якраз такі у гэтай маёй кліенткі страх аб'яўляецца тым, што яна ўвогуле не можа сказаць нават слова. І тады тое, што ёй дапамагае як бы вярнуцца, скантактавацца з самой сабой, гэта ўзяць некалькі глыбейшых, не ведаю, як сказаць, па-беларуску ўздыхаў. Так, і
І, напрыклад, сказаць самой сабе, што зараз я просто баюся, але гэта пройдзе. Так, каб яна была свядомая, што яна пражывае ў дадзены момант. Это як бы першы такі самы першы спосаб, калі страх вельмі высокі. Вось. Калі страх трошечки ніжэйшы, я заўсёды пытаю, напрыклад, кліента, як бы вы ацанілі ад 0 до 10, і калі, напрыклад, кліент ацэньвае свой страх там 8, 6-8, тады мы можам працаваць над ягонымі думкамі, і бо думкі яны таксама гэты страх узмацняюць. Чалавек можа думаць: вось, я зараз, напрыклад, мне хтосьці высмее, альбо я не ведаю, неяк нехта мяне будзе бачыць у нейкай такой незручнай сітуацыі. Кшталту нічого такого. Слухайте, теперь я хотел бы вам задать питание, крышку такого больш агульнага плану. Выглядае на тое, што улады ў Беларусі пасля прэзідэнцкіх выбараў летась зрабілі стаўку на жорсткія рэпрэсіі, сеянне страху ў грамадстве, як на асноўныя метады барацьбы з палітычнымі апанентамі і іншадумствам. Якія наступствы, па-вашаму, можа мець такая палітыка і для ўладаў, і для самога грамадства? А калі больш канкрэтызаваць, дык маё пытанне такое: ці магчыма збудаваць дзейнае грамадскае жыццё на страху, як на галоўнай прычыне грамадскіх паводзін? Ой, Ян, я, шчыра кажучы, я не ведаю і не могу прагназаваць, як будуць развівацца падзеі ў Беларусі, але тое, што я ведаю як псіхолог і псіхатэрапеўт, это тое, што, напэўна, страхам вельмі лёгка маніпуляваць, і ўлады гэта менавіта і робяць. Яны маніпулююць нашымі сем'ямі, блізкімі, нашымі грашыма, нашымі падставовымі правамі, которые датычаць роўнасці, свабоды, выказвання сваёй думкі, нязгоды. І людзі будуць баяцца, і скажу больш, гэта вельмі здаровая рэакцыя арганізму на тое, што адбываецца страх. Але якія дзеянні прыме наша грамадства, мне вельмі цяжка прадказаць, бо адныя людзі в сітуацыі пагрозы і страху заміраюць, другія уцякаюць, а трэція нападаюць. Як будзе развівацца сцэнар у Беларусі, я не ведаю. Слухайце, паставлю вам такое пытанне, паколькі вы чалавек, які жыў у Беларусі, а цяпер жыве за мяжою, дык мае нейкае такое, я б сказаў, міжнароднае параўнанне. Ці беларускі страх вызначаецца нечым асаблівым параўнаннем са страхам іншых народаў? Не, паводле мяне, то беларускі страх асабліва нічым не вызначаецца, і ў Польшы, і ў Чэхіі, у Беларусі людзі жывуць у грамадстве, у нейкім соцыуме і змагаюцца з вельмі універсальнымі праблемамі і клопатамі. Ходзяць на працу, ў школу, змагаюцца за пасады, за свае правы. І калі тут, напрыклад, закрануць палітыку, то відавочна, што свабода слова і свабода выказвання сваіх поглядаў на захадзе як бы больш распаўсюджаная, чым у Беларусі. І наступства этого нашмат менш небяспечнае, чым на маёй радзіме, напрыклад, дзе за зніч у пляцаку можна атрымаць нават 15 сотняў. І тут я зноў жа паўтаруся, я вельмі разумею людзей, якія баяцца за сваё жыццё і за жыццё сваіх блізкіх, і баяцца выказваць свае думкі адкрыта, альбо баяцца выходзіць на гэтыя мітынгі. Бо гэта самазахаваўчы інстынкт, які кажа: будь асцярожны, бо можаш проста загінуць. Гэта небяспечна. І менавіта гэта і ёсць асноўнай функцыяй страху. Так, дык на заканчэнне я вам паставлю такое пытанне. Ці магчыма перамагчы страх, або, скажам так, вылечыць чалавека ад страху, які раней не даваў яму эфектыўна існаваць у грамадстве? Магчыма, вам гэта ўдалося камусьці нешта параіць, і тая асоба, той чалавек, які казаў, што ён вось менавіта раней баяўся, цяпер крыху менш баіцца? Зноў жа я паўтаруся, Ян, што калі мы кажам пра сацыяльны страх, то это не хвароба, так, і гэта не лечыцца. Гэта у вельмі многіх выпадках вельмі рацыянальная як бы рэакцыя чалавека на тое, што адбываецца. І
Ну, у такім выпадку можна навучыцца як бы гэты страх разумець, можна навучыцца яго прымаць, можна навучыцца неяк з ім спраўляцца рознымі спосабамі і метадамі. Напрыклад, рэлаксацыі, калі это вельмі высокі ўзровень страху, ці медытацыі, ці проста дыханнем. Ну і так, ну і як бы гэта вельмі паводле мяне это вельмі важная эмоцыя, так, якая нам дапамагае больш альбо менш бяспечна існаваць. Так, дзякую ўсім за цярплівасць і ўвагу. Нагадаю, сёння госцем каналу Свабода Прэміум на Ютубе была псіхатэрапеўтка Юлія Макоўская. Мы гаварылі з ёю пра тое, якую ролю адыгрывае страх у жыцці чалавека і што рабіць, каб менш баяцца. Падобна кшталту гутаркі з псіхолагамі і псіхатэрапеўтамі мы намерваемся працягваць і ў будучыні. Сачыце за абнаўленнямі каналу Свабода Прэміум. Дзякую, Юлія, за размову. Дзякуй вялікі. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.